Гэтым разам будзе выступаць мой калега Дзяніс Лісейчыкаў. Дзяніс Васильевич з'яўляецца намеснікам дырэктара Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі, кандыдатам гістарычных навук, і тэма яго выступлення «Дзве мужчынскія фігуры. Які сюжэт адлюстраваны на гербе Жыровічаў». Калі ласка. Добрый день, паважаныя сябры. Я трошки хацеў бы распавесці пра сюжэт герба Жыровічаў. Уласна, я не займаюся геральдыкай, але так уже выйшла, што гэты быў сюжэт сумежны з тэмай маіх доследаў. Ну, па-першае, хацеў бы вам адразу паказаць усім вядомы герб, як ён выглядае. Вось сённяшняя афіцыйная версія, якая внесена ў дзяржаўны геральдычны рэгістр Рэспублікі Беларусь. Што мы бачым на гэтым гербе, якую выяву? Насамрэч, не існуе агульнапрынятай нейкай версіі. Я агучу тры найбольш папулярныя. Першая — гэта сённяшняя афіцыйная, так бы мовіць, версія. Вось я прывяду апісанне, як падаецца яно у апісанні гералагічных сімвалаў Рэспублікі Беларусь. Гэта гучыць такім чынам. Барочны шчыт, у блакітным полі якога выявы дзвюх мужчынскіх фігур. Правая ў белых вопратках, якая стаіць на каленях, левая ў чорнай вопратцы з німбам над галавой, якая трымае ў выцягнутых руках кнігу. У ніжняй частцы герба выява залатога мяча. Як гаворыцца ў апісанні, у гербе знайшоў адлюстраванне зборны вобраз братоў і настаяцеляў Жыровіцкага манастыра і людзей, якіх благаслаўляюць іконай Божай Маці. Другая версія была высунута літоўскім даследчыкам Эдмундасам Рымшам у сярэдзіне 90-х гадоў. Ён мяркуе, што на выяве размешчана сцэна хрышчэння святога Яна, бо паколькі гэта, верагодна, быў нябесны заступнік Івана Мялешкі, ну альбо Яна Мялешкі, які, уласна, прэзентаваў так гэты абраз манастыру. Вось, а пад укленчанай фігурай крыж з харугвай, як сцвярджае Рымша. Ну і трэцяя версія, такая народная альбо краязнаўчая, маецца, што на выяве мы бачым сцэну перадачы іконы Жыровіцкай Божай Маці Іванам Мялешкам, гэта вось левая фігура, і Асафату Кунцевічу. Гэта, верагодна, падзеі адлюстраваны 1613 года, як варыянт. Насамрэч, існавала яшчэ адна рэканструкцыя, у 90-е гады прапанаваная Анатоліем Цітовым, дзе мы бачым трошкі ёсць пэўныя адрозненні, так? Іншы колер вопраткі ў фігуры справа, і ўнізе мы бачым не меч, а крыж хутчэй. Ну і зноў жа прадмет, які трымае ў руках фігура на каленях, трошкі у іншай форме трымае ён, так бы мовіць. Што можна сказаць адразу, так? Што, як было ў старым жарце, што, напэўна, сюжэт нейкім чынам звязаны з рэлігіяй. Але што тут за сцэна адлюстравана? І ўвогуле, адкуль гэтыя рэканструкцыі браліся? Дзе можна ўзяць убачыць арыгіналы адбіткаў гэтага герба? Справа ў тым, што у Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі захоўваецца вельмі цікавы фонд пад назвай «Жыровіцкі магістрат», які утрымлівае 5 актавых кніг за перыяд з 1737 года па 1765 год. Это перыяд, калі ўжо Жыровічы мелі каранаваную ікону, калі колькасць паломнікаў была вельмі вялікай. На гэты час прыпадае і росквіт справаводства, уласна, у гэтым магістраце. Пільны даследчык ведае, што ў актавых кнігах рэдка бываюць адбіткі пячатак. Яны бываюць часцей за ўсё на розных выпісах з магістрата, калі, уласна, бурмістр ці войт завярае нейкія дакументы вось гэтай пячаткай. І, значыць, ну вось такім чынам выглядае у нас першы аркуш самай ранняй актавай кнігі, якая была пераплецена ў 1741 годзе па замове жыровіцкага бурмістра. Вось, і мы бачым у дакументах сярод выпісак вось, напрыклад, такую выяву пячаткі. Злева мы можам убачыць. Яна ў даволі кепскай якасці. У нас захавалася некалькі такіх адбіткаў, некалькі захавалася ў Літве. Усе яны прыблізна аднолькавай якасці. Аднак, зноў жа, той жа Эдмундас Рымша, ён зрабіў даволі добрую прамалёўку. І вось мы бачым справа
тое, што ў яго атрымалася ў выніку рэканструкцыі. Там можна ўбачыць крыху іншы сюжэт. Мы зноў жа бачым дзве фігуры, але мужчынская на каленях яна як бы не ў профіль, а ў анфас, так і трымае фігура справа, хутчэй за ўсё не кнігу, а нейкі прадмет, які трымае над галавой вось гэтай укленчанай фігуры. А ўнізе сапраўды, як быццам мы бачым нешта накшталт мяча ці крыжа. Дык вось, што ж гэта можа быць за фігура? Ну, безумоўна, Жыровічы былі унікальным мястэчкам, у якім плане. Гэта было адно з двух мястэчак у Вялікім княстве Літоўскім, якое належала базыльянам, і з імі было цесна звязана. І, безумоўна, адну з галоўных роляў у развіцці мястэчка, у атрыманні ім статуса Магдыбургіі, меў вядомы Ясафат Кунцевіч. Хутчэй за ўсё, вось чалавек з німам, канешне, гэта будзе Ясафат Кунцевіч, паколькі іншых святых, якія маглі б нейкім чынам быць з Жыровічамі звязаныя, у галаву не прыходзіць з першага погляду. І вось тут атрымалася, што, займаючыся зусім іншым сюжэтам, удалося, як мне падаецца, крыху праліць святло на магчымае паходжанне гэтага сюжэта. Справа ў тым, што я задаўся задачай выявіць, калі былі названыя першыя светскія і духоўныя асобы на тэрыторыі нашых земляў іменем Ясафат, ну, уласна, пасля Ясафата Кунцевіча. Дык вось, за 17 стагоддзе, за другую палову 17 стагоддзя было адшукана па розных крыніцах, я збіраў, напэўна, на працягу 10 гадоў этой звесткі, прыблізна каля 40-50 чалавек. За першую палову 17 стагоддзя не было знойдзена ніводнай асобы. Гэта дзве выразныя такія былі плыні групы. Першая група гэта уласна уніяцкая іерархія, перш за ўсё базыльяне, і другая гэта прадстаўнікі магнатэрыі, прадстаўнікі арыстакратычных родаў Вялікага княства Літоўскага. Калі мы гаворым пра базыльянаў, то гэта вось гэты чалавек, гэта Ясафат Бражыц, знакаміты чалавек у тыя часы, выхадзец з віленскіх мяшчан праваслаўнага веравызнання першапачаткова, які нам невядомы год яго нараджэння, але вядома дакладна, калі ён піша сам пра сябе, што калі ён змагаўся з чумой у горадзе Мінску, гэта быў 1654 год, што ён быў нядаўна пастрыжаны. Такім чынам ён прыняў манаскае імя Ясафат, прыблізна верагодна, вось 1651 год, 53 праз працяжнік. Ну, пільныя даследчыкі прыгадаюць, напэўна, яшчэ адну вядомую постаць сярод базыльян з іменем Ясафат. Гэта, уласна, аўтар адной з першых кніг апісання цудаў, абраза жыровіцкай Божай маці, Ясафат Дубянецкі, настаяцель манастыра ў Жыровічах у 1653 годзе. Але невядома, калі быў пастрыжаны менавіта ён у манахі, невядома, калі ён замеў гэта імя, таму што, напрыклад, у 1652 годзе пры жыровіцкай абіцелі ён в якасці настаяцеля не адзначаны, толькі з 53-го ён пачаў там прысутнічаць. Сярод буйной шляхты, сярод магнатэрыі, такой асобай быў Уладзіслаў Ясафат Сапега, мінскі, а пазней брэсцкі ваявода. Ось наконт яго дакладна вядома дата нараджэння, калі яго гэтым іменем ахрысцілі. Гэта, як мы бачым, лістапад 1652 года. І ўсё сведчыла аб тым, аналіз гэтых падзей, што верагодна, адбылася некая значная падзея ў жыцці Вялікага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітай вось у гэтыя часы, 51, 52, 53 гады, якая паспрыяла таму, што сталі нейкім чынам актыўна называць іменем Ясафат у розных сацыяльных групах людзей. Што ж гэта была за падзея? Якая это падзея, магчыма, была? Справа ў тым, што культ Кунцевіча, калі яго на першых парах, так бы мовіць, раскручвалі, то рабілі акцэнт на двух вобразах ужо гатовых святых Ясафатаў альбо святых Ясафаў, калі заўгодна. Гэта у першую чаргу іудзейскі цар Ясафат, які вядомы са старога запавету персанаж, які праславіўся тым, што ён быў вельмі добрым воінам і атрымаў шэраг знакавых перамог. Ён увайшоў у гісторыю як такі пераможца. І другі, безумоўна, персанаж, даволі вядомы, гэта царэвіч Іасаф, вядомы дзякуючы папулярнаму раману «Жыццю аповесць аб Варламе і
Іасафе. Дык вось якраз такі Кунцевіча і пазіцыянавалі як спрыяльніка вайсковым перамогам у першую чаргу і як таго, хто навяртае людзей на шлях сапраўдны, як вось здарылася з царэвічам Іасафам. Дык вось аказваецца, што культ Кунцевіча якраз такі рэкламавалі менавіта як заступніка ваенных нейкіх падзей. Гаварылася, што ён дапамог абараніць горад Полацк, напрыклад, у 1627 годзе ад уварвання ў горад шведскіх войскаў у ходзе чарговай вайны Рэчы Паспалітай з паўночным суседам. А ў 1633 годзе, як сцвярджалася, Кунцевіч дапамог гарнізону Полацка вытрымаць аблогу маскоўскіх войскаў у ходзе смаленскай вайны, якая ў той час доўжылася. Дык вось што ж такое за якая бітва была, да якой мог Кунцевіч спрычыніцца ў 1651 годзе. А ўсё паказвае на тое, што мы прыгадаем падзеі таго часу, ішла крывапралітная цяжкая вайна з казакамі, з татарамі, так, у тыя часы. І ўжо ішла нават размова аб тое, што ўжо, можа быць, хутка загіне Рэч Паспалітая. Было такое шырокае паўстанне. І якраз такі па пратэкцыі сапегаў, якія сцвярджалі, што авось у нас у Жыровічах ёсць вельмі вядомы абраз, яны моцна рэкамендавалі каралю Яну Казіміру з'ездзіць пакланіцца ў Жыровічы абразу Маці Божай Жыровіцкай, якая, ну, апошняя надзея ўжо тады, значыць, магчыма, войскам Рэчы Паспалітай удасца перамагчы паўстанцаў. Шырока гэта падзея асвятлялася, і сапраўды улетку 1651 года перад выправай пад Берасцечка Ян Казімір Ваза, кароль, прыязджаў у Жыровічы пакланіцца абразу, і пасля гэтага атрымаў бліскучую перамогу, пасля якой можна ўжо было з палёгкай выдыхнуць. І нездарма якраз такі праз год, явна у гонар гэтай падзеі, Ян Казімір дае гораду Магдыбургскае права. На жаль, мы не маем апісання дакладнага герба, які надаваўся, магчыма, з магдыбургскім правам, але можна сцвярджаць, што мы бачым на вось гэтым гербе ўсё ж адлюстраванне гэтай значнай падзеі. Ну, а наколькі была для самога караля гэта падзея значная, бітва пад Берасцечкай і паломніцтва, гаворыць тое, што на труне ягонай, якая захоўваецца зараз у Парыжы, у абацтве, калі не памыляюся, правильно называецца, Сен-Жермен-де-Прэ, вось захоўваецца труна, там, дзе яго сэрца пахавана, там, дзе выява гэтай бітвы пад Берасцечкам, ну, вось в якасці адной з цэнтральных прапісаная. Вось, дык калі мы ўсё ж такі паглядзім на прамалёўку, якая маецца на арыгінальнай пячатцы, і на вось тое, што мы бачым зараз. Якія тут ёсць трошкі несастыкоўкі. Ну, па-першае, гэта, канешне, не некія невядомыя манахі, тым больш у белай форме ці ў чорнай форме. А гэта, канешне ж, пакланенне караля Яна Казіміра II іконе Жыровіцкай Божай Маці перад выправай на Берасцечка. Як бачым на прамалёўцы, гэта яшчэ лепш відаць. Ён не трымае ў руках ікону, як можа падацца, ён проста склаў рукі ў малітве, а якраз такі Кунцевіч трымае над ім ікону, якой бласлаўляе караля. Кунцевіч, хутчэй за ўсё, павінен быць не ў манаскай вопратцы, а ўсё ж такі ва ўборы епіскапа. Ну, вось, дарэчы, і наш кароль Ян Казімір таксама, верагодна, павінен быць вось прыблізна ў такім выглядзе. Не ў белай вопратцы, а ў даспехах, ўсё ж такі, хутчэй за ўсё. Унізе пад ім, вот мы бачым там яшчэ на прамалёўцы, ёсць некая з левага боку каля нагі караля, таксама некая рэч, хутчэй за ўсё гэта шчыт сімвалічны. То бок шчыт і меч кароль паклаў на зямлю там ці на дол, моліцца, Кунцевіч яго бласлаўляе. Ну і вось такі цікавы сімвал, які не знайшоў адлюстравання на сённяшнім гербе. Вось бачыце, некая такая дзіўная кансістэнцыя за фігурай Кунцевіча на прамалёўцы. Ну, тыя, хто
Это вот, дарэчы, яго класічны выгляд Кунцевіча у вопратцы епіскапа. Гэта ўсё ж такі вось тое, што за Кунцевічам, гэта нішто іншае, як эмблема базыльянскага ордэна, якая ў выглядзе вось такога слупа полымя выяўлялася. І насамрэч на арыгінальных адбітках там трошкі больш відаць, чым тое, што атрымалася прамаляваць на малюнку рымшы. Вось такім чынам звесткі пра папулярнасць імені прывялі да адной цікавай падзеі, якая, як мне падаецца, дае магчымасць сцвярджаць аб тым, што мы трошкі ўжо наблізіліся да расшыфроўкі сюжэта герба Жыровічаў. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі, спадар Дзяніс. Адразу хачу абазначыць, у нас ідзе дыскусія, я, шаноўныя ўдзельнікі, усіх бы запрасіў да яе актыўна далучацца, задаваць пытанні дакладчыкам, калі яны ёсць. Натуральна, калі яны з'явяцца і пазней, мы іх будзем перанакіроўваць выступоўцам і спрабаваць даваць адказы. У мяне пакуль у самога нарадзілася пытанне, которое вельмі хвалюе і которое не магу не задаць. Вы праводзілі аналогіі па імені, па Ясафату. Я ў свой час праводзіў аналогію па прозвішчу, па сушы, па сабе. Быў такі вядомы царкоўны дзеяч Якуб Суша, родам з Мінска, холмскі епіскап, і вядомыя падзеі, которые вы описывали, бітва под Берастэчкам і якраз ахоўны вобраз звязаны, магчыма, з Жыровічамі, для мяне тут выступае у пэўнай асацыяцыі з вобразам холмскай іконы Багародзіцы. Справа ў тым, што, колькі памятаю, якраз такі, будучы базыльянінам у сярэдзіне 17 стагоддзя, Якуб Суша фактычна з вот этим мілітарысцкім культам ікон Багародзіц ахоўніц паўтарае гэтую традыцыю ва ўкраінскіх землях. Ён фактычна з іконай холмскай Багародзіцы робіць пэўныя дзеянні напярэдадні бітвы і ў далейшым піша кнігі, у которых спасылаецца на ахоўную ролю іконы над войскам Рэчы Паспалітай. Такую пэўную аналогію праводзячы з роднымі знаёмымі сабе беларускімі рэаліямі, бо Якуб Суша звязаны якраз з беларускімі базыльянскімі манастырамі і вельмі добра ведаў усю гісторыю Жыровіцкую і Кунцевічаву, тым больш, што яго біяграфію ў нейкай ступені пісаў. Вось, у гэтай сувязі ў мяне цікавасць менавіта гэтая, ці ёсць нейкія аналогіі падобнага культу Жыровіцкай Багародзіцы і іканаграфіі, можа быць, шырэйшай, геральдычнай, у тым ліку беларускай і іншаземнай, у тым ліку вось у мілітарысцкіх такіх формах, так бы мовіць, ахоўных формах падчас войнаў і іншых канфліктаў. Дзякуй за пытанне. Пытанне вельмі цікавае, але, на жаль, я не маю адказу на гэтае пытанне, паколькі тэма трохі такая сумежная. Я як бы не займаўся спецыяльна ні культам ікон менавіта, і нават не столькі займаўся, я ж кажу, уже і пячаткамі, і сюжэтамі. Але просто так супала, што ўсё звялося ў адно, і мне здалося, што тут як бы празрыстая была прычына. На жаль, я не ведаю, наколькі гэта была традыцыя распаўсюджаная ў тыя часы, так, нейкі такі мілітарныя культы Божай маці менавіта, таму выбачайце. Зразумела. Ёсць яшчэ пара пытанняў у нашых удзельнікаў. Спадзяюся на яны кароткія і, відаць, магчымы і кароткі адказ. А ці не павінна выява манарха мець нейкія больш выразныя прыкметы? Пытанне Владзіміра Падалінскага. І Андрэй Саўченка пытаецца, ці можна будзе праз такія факты запатрабаваць? Ну, наконт таго, што перагляду герба, так, якія могуць быць больш выразнай прыкметы, цяжка гаварыць, таму што якраз такі на ўсіх гэтых адбітках, што мы бачым на тых пячатках, чамусьці вось фігура якраз такі злева найбольш, дакладней, найгорш яна захавалася і прамалявана. Але як мы бачым па тым жа партрэце, які я вось дэманстраваў, ўсё ж такі у нас там бескаронны той самы Ян Казімір Ваза. І зноў жа, калі чалавек нейкім чынам прыехаў пакланіцца, напэўна, у святое месца, ён ўсё ж такі, ну, нейкія атрыбуты ўлады, так, карону, напэўна, павінен быў зняць, прынамсі, на
гербе. А вось тое, што ўнізе, там калі уважліва глянуць, там відаць, што апрача крыжа ці мяча гэтага, штосьці ёсць яшчэ. Магчыма, там таксама некая, можа быць, харугва, можа быць сапраўды нейкі атрыбут каралеўскай улады. Цяжка сказаць, гэта яшчэ пытанне адкрытае. А другое пытанне было чым? Пра перагляд гербу ці няма падстаў на падставе гэтых фактаў патрабаваць ці прапаноўваць перагляд гербу Жыровіча? Добрае пытанне таксама, таму што калісьці калегі звярталіся, вось Марына Михайловна Ялінская, якая калісьці прапрацоўвала сюжэт герба яшчэ гадоў 5 ці 6 таму, тады не было дакладнага адказу, што гэта ўвогуле могуць быць за фігуры. Мы кансультаваліся. Я цяпер уже просто вось магу такую версію прапанаваць. І калі будзе нейкі, скажем, канкрэтны вось запыт, абгрунтаваць усё гэта, я змагу это зрабіць, так што калі паступіць нейкі такі зварот, так, то я згодны выступіць кансультантам. Дзякуй вялікі. Шаноўныя калегі, з намі быў Дзяніс Лісейчыкаў, кандыдат гістарычных навук, намеснік дырэктара Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякуй.